слаўныя вернікі рыхтуюцца да галоўнага хрысціянскага свята ў воскресее Хрыстоа Сёння вялікая пятніца самы строгі і журботны час перадвелікоднага тыдня поводле біблейскага падання ў гэты дзень Ісус Хрыстос прыяў пакутніцкую смерць на крыжы у загад вычатыя падзеі хрысціяне молляятся і трымаюць асаблівы пост са строгімі абмежаваннямі у ежы і нават пітве але самое галоўнае нагадва святары гэта моллітва пакаянне і духовная падрыхтоўка до да вялікай урачыстасці господь наш Іисус Христос пайшоў на крыж каб жыў кожны з нас з'яўляючыся ісціным Богом але таксама ітинным чалавекам ён замяніў сабою чалавека асуджанага на смерть З'яўляючыся бязгрэчным, ён аддаў сябе ў ахвяру сагрэшны ротлюскі. У асобе Хрыста Бог падзяліў з чалавекам усе наступствы граху, фізічны і душэўны боль, смяротную пакуту, пякельную, пасмяротную цемру. На думку свяціцеля Іо Анна з латавуста, тое месца прадоння, куды спусціўся Гподь, было самае змярронае і бязрадасснае ніколі не мела дачынення да прыроды святла, пакуль не сышло туды сонца праўды і не асвяціла і не зрабіла пекла небам, бо дзе Христос там і неба. Христос у вас ккро сапраўды у вас кросз. Гэтыя словы хрысціяне пачнусь гаварыць адзін аднаму ўжо ў нядзелю 24 красавіка, А пакуль доўжыцца чаканне надыходу Святлага свята, якое сімвалізуе перамогу жыцця над смерцю.